Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Вечер добрый. Нечакана. Нечакана. Сегодня у нас сюрприз у нашей студии. Иван пакуль адпачывае, але спадзяемся, што заўтра ён ужо з'явіцца. І сёння вось вырашылі мы Юлю попросить нас дапамагчы. Тем больше такой цудоўнай кампаніі з Сержуком Марковым. Яшчэ раз Дякую. добрый вечер. Святы былі выходныя. Я прапаную паглядзець, што адбылося. Адразу з навін пачнем, так? Так, што адбылося? Ну, давайте. Ну, галоўнае, што адбылося, гэта апошнія, гэта каляды. Каляды і Новы год, І Новы год. Ось, ну, апошнія былі каляды, іх адсвяткавалі ў Віцебску і ва ўсёй вобласці. Так, цудоўненька, весела, па-беларуску, з калядоўшчыкамі, з казой, з мядзведзямі. Таму можна спадзявацца, што 2016 год будзе урадлівым і паспяховым для ўсіх нас. Ну і яшчэ адна навіна, якая зараз ва ўсіх на слыху і ва ўсіх перад вачыма. Акурат перад самым Новым годам у Віцебск прыйшла сапраўдная зіма з маразамі, са снегам. Перадаюць, што яшчэ будуць і моцныя завеі. Да, таму беражыце сябе, калі ласка, таму што так прагназуюць вялікія завірухі, завеі. А пакуль няма завеяў, можна адпачыць за здаровы лад жыцця. У Віцебску ёсць шмат пляцовак, куды можна адправіцца ўсёй сям'ёй. Гэта парк імя Савецкай арміі, гэта пляцоўка адпачынку на рацэ Віцьба, пляцоўка для летняга амфітэатру і на плошчы Перамогі. Вось, таму не сядзіце дома, канькі, лыжы, санкі і наперад. Канешне, можна актыўна, пакуль тое, што наелі за выходныя, за гэты святы, да? Трэба абавязкова растрэсціся, да, такі, ох. Вось. І, дарэчы, да маразоў і зімы, як высветлілася, у Віцебску былі падрыхтаваныя. Былі падрыхтаваныя абласная арганізацыя Чырвонага крыжа і ўпраўленне Міністэрства па надзвычайных справах. Яны наладзілі, на калядныя святы працаваў на плошчы Перамогі мабільны пункт абагрэву. Ну, я думаю, што ён яшчэ працуе, ці ну, ўжо... пакуль прыпынілі, але ўлічваючы надвор'е, я думаю, што было б неблага, каб яны папрацавалі. Мы просім Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, калі ласка, паставце зноў намёт, канешне, гарбата, каб пагрэцца, гэта заўжды. Усім будзе прыемна, тым больш, што наперадзе ў нас ужо... Можна на абед у сталоўку не хадзіць. Вось, тым больш выгадна. Канешне. Ось, наперадзе ў нас яшчэ адно, ужо традыцыйнае для Віцебска зімовае свята, гэта сусветны дзень снегу. У суботу. Так, 16 студзеня, а 16 гадзіне на плошчы Перамогі. Гэта будзе такое спартыўна-культурнае свята. Збяруцца калектывы з гарадоцкага, сенінскага, ліёзнінскага раёнаў, зразумела, з Віцебскага, каманды працоўных калектываў, ну і ўсіх жадаючых. Будзе канцэртная праграма, ну, будзе весела, цікава і карысна. Ну, і будзем спадзявацца, калі нам ужо прагназуюць снег, так, то не будзе, як у мінулым годзе, свята снегу без снега. І думалі, як ехаць на лыжы. Можна будзе зляпіць і фігуры. Ну, хто любіць сасулькі, можна таксама пачаставацца. Можна снежкі паглядаць. Канешне. Ось, ну і наступная навіна пра новы маршрут аўтобусны, які з'явіўся ў Віцебску. У Новы год па новым маршруце, нумар 28, ідзе аўтобус, вуліца Камуністычная, Лазо, можна даехаць да нас. Мікрараён Білева 1. Так, можна даехаць да нас, завітаць у тэлекавярню «Вячэрні Віцебск». Мы з задавальненнем чакаем гасцей. Наступнае гэта графіці. Ну, для Віцебска гэта ўжо такая візітоўка, але ж вядома, што мастацтва вулічнае на гарадскіх вуліцах у нас мае сваю гістарычную традыцыю, і вось з'явілася яшчэ адно таму пацверджанне. Знайшлі артэфакт графіці з выявай літары У. Магчыма, гэта пачатак нейкага слова. Можа, уновіс, да? Верагодней за ўсё, таму што знайшлі яго на будынку па вуліцы Праўды 5А падчас рэстаўрацыі.
Вось, магчыма, будуць знойдзены яшчэ нейкія артефакты, таму што раней рэстаўратары знайшлі аўтограф, які належыць скульптару Зінейду Асгуру. Карацей, гэты будынак хавае шмат таямніц, і, верагодна, яны будуць раскрытыя, таму што ў гэтым годзе, у 2016-м, плануецца завяршыць рэканструкцыю. Распачне сваю працу нарэшце, так? Нарэшце, так, чакаем. Ну і апошняе, сёння, 11 студзеня, адзначаецца міжнародны дзень падзякі, слова «дзякуй», ну і можна дзякаваць, яшчэ час ёсць. Так, яшчэ час ёсць. Калі хто не паспеў, тэлефануйце, кажыце дзякуй проста. Вось на незнаёмы нумар можна патэлефанаваць, напрыклад, ці можна нам, да, патэлефанаваць, сказаць дзякуй, проста дзякуй, і ўсё. І вам таксама, тэлегледачы, дзякуй, канешне. А мы прапануем зараз паглядзець афішу, якія яшчэ мерапрыемствы адбудуцца на гэтым тыдні і на выходных. Пачынаем. Кинотеатр «Дом кино» представляет триллер Алехандро Гонсалеса Иньярриту «Выживший». Охотник Хью Гласс серьезно ранен на неизведанных просторах американского Дикого Запада. Товарищ по отряду покорителей новых земель предательски оставляет его умирать в одиночестве. У Гласса осталось только одно оружие – его сила воли. Он готов бросить вызов первобытной природе, суровой зиме и враждебным племенам индейцев ради того, чтобы выжить и отомстить. Начало показов в 15:30 и 18:30. В музыкальной гостиной проходит первая в Беларуси художественно-образовательная выставка «Мир импрессионизма». Вниманию зрителей представлены копии работы великих художников конца XIX – начала XX веков – Ван Гога, Мане, Ренуара, Писсаро, Сезанна и многих других, чей естественный стиль письма живо и непринужденно воплотил на полотнах мимолетные впечатления от окружающего мира. Выставка работает с 11:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку живописи Алексея Безунова «И сохранить тепло твое». Талантливый молодой художник оставил после себя не только около 120 широкоформатных полотен, но и множество стихотворений, сопровождающих его картины и раскрывающих абстрактные образы, объединенные стремлением к свободе духа. Выставка работает с 10:00. Кинотеатр «Мир» представляет мультфильм «Иван-царевич и серый волк 3». Царь Тридевятого царства решил уйти на заслуженный отдых в деревенскую глушь, а оберегать государство остались Иван с серым волком. Только и сам Иван с Василисой тоже решили отправиться в путешествие на ковре-самолете, а за главного в стране оставили огородное пугало. Только вот безобидный новоиспеченный царь начнет наводить в Тридевятом царстве свои порядки. Начало показа в 11:00, 11:30, 12:50 и 15:40. Культурно-исторический центр «Золотое кольцо Витебска» Двина приглашает на традиционную новогоднюю выставку детского творчества «Каски Роства». Зрителей ждет хоровод рождественских образов, созданный с искренней верой в чудо, добро и сказку. Начало в 10:00. Яшчэ раз добрый вечар, шановнае спадарства. А зараз, канешне, як і заўжды, у нашай студыі ёсць госці, і мы рады пазнаёміць з вами, хаця ўжо не першы раз. Это Алексей Васильевич Сухарукаў, загадчык музея сядзібы Здраўнёва, і Михась Миколаевич Занькоў, мастак. Ці, як можна яшчэ прыгожа сказаць, мастак? Мастацкай апрацоўкі дрэва. Мастак мастацкай апрацоўкі дрэва. Вось. Ну, так здарылася, што сёння наш такі першы эфір, да, пасля навагодніх святаў. Ну і адразу пытанне, як адсвяткавалі Новы год? Дома за сямейным сталом ці ўсё ж на працы? Я думаю, што турыстаў хапала і жадаючых наведаць. Дзе адбылося святкаванне? Ну, так, відаць. Напэўна, у нас было так і праца, і святкаванне. Так, зладжана, так. Ну, сапраўды, ужо так, маючы на ўвазе акалічнасці, вось такі музей, ужо калі гаварыць пра нашу установу, то ён, канешне, працаваў для людзей. Таму ўжо літаральна з першых дзён Новага года мы працавалі на наведвальнікаў. Было даволі шмат турыстаў, і мы, канешне, гэтым вельмі задаволены. У асноўным, канешне, гэта наведвальнікі з Расіі. Ужо так, мы прызвычаліся за апошнія гады, што першыя дні Новага года гэта Москва, это Петербург, это іншыя рэгіёны. У гэтым годзе нават Тольятти прыязджалі, так? Гэта так, былі з Волгі. Так што, вось так, першыя дні Новага года ўсё ў працы. А 31-га працавалі, ці ўсё ж там дома дапамагалі? Ну, канешне, працавалі. Быў кароткі дзень, але ўсё ж такі працавалі, рыхтаваліся.
да вось пачатку Новага года вельмі такога бурнага. Так што вось так гэта. Ну як вы лічыце, вось мінулы год, 2015, ён быў удалым для музея і асабіста для вас? Ну, я лічу, што дзякуй Богу, год усё ж такі склаўся нядрэнна, і музей спрацаваў, нягледзячы на тое, што мы все зараз скардзімся на крызіс, нейкі так, які закрануў, канешне, шмат якія старонкі нашага жыцця, але ўсё ж такі музей не застаўся у баку ад такога даволі жыцця такога шматграннага, культурнага, так, ехала немало наведвальнікаў, мы заўсёды так вось уже па апошнія гады лічым, што ў нас адбываецца за год недзе так каля 15-18 тысяч наведвальнікаў. Так, адбываліся выставы, пленэры, даволі шмат цікавага адбылося ў гэтым сэнсе. Дзесяцігоддзя адзначыў клуб сяброў нашага музея ў Пецербурзе, мы прымалі нашых сяброў. Заўсёды гаворым, што гэта вельмі для нас важная такая вось знаходка, гэты клуб. Так што мы прымалі зноў дары з Пецербурга, так што гэта вельмі важна. Штогод адбываюцца сустрэчы вашыя? Так, сустрэчы адбываюцца штогод. Ці мы едзем да іх, ці яны едуць да нас, але гэты год быў юбілейны, мы іх чакалі, яны прыехалі для нас, гэта было вельмі важна, мы падрыхтавалі цікавую праграму, так што ўсё адбылося так здорава. Ну, вось так. А распавядзіце, калі ласка, пра пленэр. Мы зараз папросім нашага рэжысёра, каб ён паставіў, у нас ёсць невялічкае відэа, што адбывалася на гэтым пленэры, мы можам паглядзець, і вы будзеце каментаваць, вось, калі ласка, на экране. У гэтым годзе досыць значная такая падзея адбылася. Гэта пленэр, які я ладзіў сумесна з Алексеем Васильевичем. Ну, вельмі цікавая такая была у нас нагода, бо адламалася частка дрэва, та поля зламілася, і вось з яе, з кавалкаў з гэтых зрабілі вось такія прыгожыя рэчы. Мастакі працавалі самаадданна, так і вельмі таленавітыя такія хлопцы сабраліся. Яны разнапланавыя такія, але усе апантаны адной ідэі былі тое, што зберагчы такое мемарыяльнае дрэва. Бо та поля сапраўды была яшчэ, напэўна, пасажана самім Рэпіным. Так, гэта серабрыстая поля. Гэта вы адмыслова яе звалілі? Не, яна выпадкова зламілася падчас, калі была такая навальніца, і зламілася вось такі велізарны сук Просто адламіўся. вы вырашылі выкарыстаць. І вы яе падзялілі? Скарысталі яе для таго, каб зрабіць вось такія скульптуры. А які далейшы лёс гэтых скульптур? Ну, далейшы лёс такі, што мы іх заставілі там, яны стаяць зараз. Яны зараз ужо ўпрыгожваюць тэрыторыю музея. Ўпрыгожваюць на тэрыторыі, яны стаяць на тэрыторыі сядзібы. Колькі там скульптур зараз такіх? Ну, зараз там 3 усталяваны, але яшчэ вясной мы чакаюць свайго часу яшчэ 2. Паставіць яшчэ 2 скульптуры, бо мы не малі намеру іх кудысьці там размеркаваць у іншае месца, бо ёсць такая тэрыторыя, дзе вельмі яны зручна там уладкаваліся, і плануем яшчэ ў гэтым годзе таксама, можа быць, якія дадаць туды скульптуры. Вось, Юля, калі ласка. Я хотела спытаць, можа, такі пленэр стане традыцыяй? Зразумела, дрэва ламаць не трэба кожны год, але... Не, дрэва мы ўжо ламаць, можа, не будзем, дрэва там хапае, бо быў час такі, калі ў нас там праводзяцца меліярацыйныя работы зараз, і на падставе таго, што частку дрэў там спілоўваюць, і я там уже досыць... Ужо праглядзелі. Нарыхтаваў там. Нарыхтавалі такі ўжо зроблены, яны ўжо там чакаюць свайго адпаведнага часу, калі прыедуць майстры і пачнуць з імі працаваць. Таму, карыстаючыся такой нагодай, я прашу сваіх сяброў, каб яны не забываліся пра мяне і зноўку прыехалі ў гэтым годзе, і можа там што-небудзь зрабілі такое. Я планую, што можа нейкія больш цікавыя рэчы будуць не такія, як мы рабілі там звычайна медвядзёў, там каго такія больш абстрактныя якія скульптуры, але каб яны добра уладкаваліся ў той асяродак. Ну гэта ўжо, я так разумею, атрымаўся такі музей пад адкрытым небам, да, і калекцыя гэта будзе яшчэ дадавацца нейкімі такімі... Зразумела, што мы на працягу часу плануем, можа так стане ён, калі традыцыйным такі пленэр, дык яшчэ і запрасіць да сябе іншаземных
мастакоў. Гасцёр. Ёсць такі у нас намер, і ўжо адпаведныя такія нейкія дамовы у нас былі з літоўцамі, што яны можуць прыехаць да нас і папрацаваць з намі. Бо працуем мы бензапілой у асноўным. Гэта адзін дзень Не, мы на працягу 4 дзён працуем. Але у нас ёсць такі Так там можна цэлы фэст зрабіць і з канцэртам, і там Яно так і адбываецца, бо з мы астранамічнымі нейкімі. плануем это рабіць недзе у чэрвені месяцы, калі у нас адбываецца свята Свято-купальня. купальня. Купальня. І вось Алексей Васильевич Мы подводзілі рыхтуе там вынік такія ужо. святы купальскія, а мы ўжо, калі вынікі падводзім свайго пленэра, так мы прымяркоўваем гэта непасрэдна да купальня. Это як частка ўжо ось такого так- фесту купальскага. Так купалі ў чэрвені ці ў ліпені? Ну, ведаеце, мы неяк так ужо знайшлі сабе два так, такіх апраўданне ў тым, што вось якраз зачыняецца, можна сказаць, што чэрвень У дзень раўнадзенства. ўсё ж такі ў дзень раўнадзенства. Ну і конечно, напярэдадні славянскі базар, і таму, каб не перашкодзіць ужо праграме гэтага А вялікага. то все ж поедуць да вас фэсту. у Здраўнёва, у горадзе ніхто не Конечно. застанецца. Што тады ў горадзе рабіць? Калі казаць шчыра, так у Здраўнёва прыязджае шмат людзей і падчас славянскага базару, бо там такая атмасфера, што там людзі прыязджаюць наогуле адпачыць ад таго тлуму, які ў горадзе падчас Конечно. славянскага базара праходзіць. І яны прыязджаюць туды, і калі ў асяродак тут акунаюцца, дык яны там такія ўражаныя ходзяць і ся. Тым больш, калі там працуюць людзі. І сядзіба, тая, яна не проста такі музей, а это жывая такая, там адбываюцца розныя рэчы, час ад часу там праходзіць як і пленэр наш, там і розныя святы праводзяцца там. Алексей Васильевич, ён там наогуле такі чалавек апантаны, і ён там робіць рэчы, якія, можа, ніхто нідзе не робіць такога. Калі ён там запросто так вот частуе ўсіх гарбатай там, ну і ось напярэдадні тут, калі было свята Новый год, тут каляды. Дык каляды там прайшлі так, што людзі проста, яны казалі, у вас такі куток тут райскі. Конечно. Я таксама завітаў просто, гэты час таму ведаю. Вельмі прыемна так было. Сапраўды, дзякуй, Міхась. Так крыху дадам, што музей ўсё ж такі пазіцыяніруе сябе так, што это, па-першае, это пастаянная экспазіцыя, гэта выставы, вось тое, што наведваецца людзьмі. А па-другое, што мы лічым таксама вельмі важнай часткай нашага музейнага жыцця, гэта тое, каб там жылі розныя цікавыя творчыя праекты. Вось і пленэр, про які узгадваў спадар Міхась, і вось напярэдадні Новага года мы адкрылі такі зноў-такі ўжо наш чарговы такі праект, гэта пацешкі ў акенцы, дзе упрыгожаныя вокны такімі цудоўнымі Это вось ваши выставачнымі працамі. 3 выставы былі. Так, это напярэдадні Новага года. Ажно 3. 3 июля, 3 выставы. Ну, вось дадам, што некалі з Санкт-Петербургу мы атрымалі некалькі старых дарэвалюцыйных цацак, елачных цацак. Вось нарадзілася такая ідэя сабраць выставу елачнай цацкі, і зараз мы на сваю ёлку сабралі, можна сказаць, што цацкі, якія, ну, так, прадстаўляюць усё 20-е стагоддзя. Ну, да таго ж там удзельнічалі і дзеці, так, вось з гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі. Я думаю, што для дзяцей гэта таксама вельмі цікавая праца, таму што кіраўнікі распавядаюць, што было, гэта крыху і закранаюць гісторыю, гэта зноў-такі веды, а не толькі мастацтва. Зноў-такі адноўлены цацкі ў традыцыях цацкі старой, цацкі вось нашага рэгіёна, ну і наогул такія традыцыйныя елачныя упрыгожванні. Так што... Ну, цікавая яшчэ выстава, калі вось там пацешкі за вокнамі. Там вельмі цікавыя такія лялькі за вокнамі зроблены. Там таксама досыць такія ладныя мастакі удзельнічалі, і дзеці ўдзел прымалі. І вельмі прыемна было бачыць, калі наведвальнікі адзначалі тое, што такіх лялек, якія выкананы там, у такіх розных тэхніках, яны нідзе больш не бачылі. І за вокнамі яны вельмі цікава там выглядаюць так. Ну і так вось там Ольга прымала ўдзел.
Мартыновай на прыгожыя вязаныя такія лялькі зрабіла на падставе Барбі, але калі яны ўбачылі, так кажуць, там уже ад Барбі нічога не засталося, і толькі з дзіву даешся, што... Там уже не Барбі, а Барбара атрымалася. Не, там такія яны вельмі прыдатныя дамы атрымаліся. І прыгожа тое, што вязаныя яны зроблены так, і досыць... Ну, такія яны ўжо настолькі там утанчона выраблена ўсё гэта, што людзі дзівіліся, як гэта ўсё можна зрабіць так. Ну, наогул трэба дадаць, я прашу прабачэння, Міхась, што наогул гэты праект нарадзіўся вось так з падачы нашага навуковага супрацоўніка Марыны Федарэнкі, якая вось разам з дачкой, ёй 5 годзікаў Дашы, яна ў нас самы маленькі ўдзельнік гэтай выставы. Так што, ну, всяго там 5 мастакоў прымае ўдзел у гэтых пацешках нашых. Это такі праект, які мы плануем, каб ён працягваўся з году на год, каб прымалі ўдзел, вось калі да нас прыязджалі зараз турысты з усіх, можна сказаць, што так вось краёў. Мы запрашалі да ўдзелу ў гэтым праекце. Хто ведае, можа, мы атрымаем прапановы новыя. А вось, дарэчы, мне цікава, ці ёсць прапановы ад турыстаў, скажем, да, ці ад жыхароў там Рубы ці Віцебска, напрыклад, прапаноўваюць вам, што а давайце вось зробім такі праект наступны. Ці ўсё ж такі гэта толькі вы самі прыдумваеце вось гэтыя ўсе рэчы? Ну, вы ведаеце, вось за што мы ўдзячны нашым наведвальнікам, і вось гэта трэба сказаць, што за гэтыя гады ўжо адбылося не раз, калі мы атрымоўваем рэчы музейнага прызначэння з розных куткоў, з розных гарадоў, ад розных жыхароў, якія потым паступаюць да нас у пастаянную экспазіцыю. Так, у нас, калі ў минулым годзе у нас былі наведвальнікі з Масквы, мы атрымалі потым такую невялічкую бандэрольку з рэчамі музейнага прызначэння з Масквы, з Падмаскоўя, з Вялікіх Луг, з Віцебска. Ну, мы не робім ніякай таямніцы з таго, і ўсе гэта ведаюць добра, што сапраўды стары Рапінскі дом, ён не захаваўся. Таму вельмі, на жаль, мала рэчаў, якія можна назваць мемарыяльнымі рэчамі. І вось за гэтую нестачу мемарыяльных рэчаў мы такім чынам неяк так падтрымаць дух гэта перадаць, так? Падтрымаць дух гэтага старога дома рэчамі, якія паступаюць да нас ад людзей, якія бываюць у нас проста ў якасці турыстаў, а потым становяцца, можна сказаць, што такімі удзельнікамі стварэння экспазіцыі ўжо музей. Ну, тут апошні дабытак такі быў вельмі цікавы, калі прывёз адзін мужчына, там колы такія вялікія ад пушкі 812 года. Колы ад пушкі. Гармата такая 812 Міхась Клопаў, мне вельмі прыемна будзе назваць імя гэтага чалавека. Сёння ж дзень падзякі, можна сказаць яму дзякуй. Мы яму вельмі ўдзячны, музейныя супрацоўнікі, што гэта чалавек, які шмат год адпрацаваў на рацэ, некалі на Дзвіне, калі яна яшчэ была судаходнай. Ён на старых парогах знайшоў такія рэчы, якія сапраўды з'яўляюцца упрыгожваннем любому музею. Так у нас з'явіўся якар. Мы лічым, што гэта ад лайбы. Лайбы, вялікія драўляныя лодкі, якія цягалі некалі лайбашнікі, дзвінскія бурлакі. А вось годам пазней ён прывёз гэтыя колы, пра якія вы сказаў Міхась. Так што, ну, сапраўды, Дзвіна яшчэ утрымлівае шмат якіх таямніц. Шмат таямніц цікава. Міхась Мікалаевич, да вас, можа, пытанне такое. Вы робіце ўсе гэтыя дзівосы, гэтыя цуды. Ці ёсць у вас вучні? Ці ўсё ж такі толькі сам і... Ну, перадаць, напрыклад, глядзіце, зноў такая прапанова, да? Калі пленэр, дык можна ж рабіць яшчэ і як майстар-клас запрасіць людзей зацікаўленых, каб можна было прапанаваць, напрыклад, хай яны жывуць у намётах 4 дні і пад вашым кіраўніцтвам яны могуць нешта вырабіць цікавае, такую калектыўную, напрыклад, працу. Ну, вы разумееце, Сажу, калі, шчыра казаць, так
у 15 годзе у мяне адбылося два пленэры. Адзін пленэр гэта рэпінскі, які рыхтаваў я, а другі я быў запрошаны майстром на пленэр у Задзвіне. І калі мы працавалі ў Задзвіне, там было так, ну, людзей больш шмат наведвала тых, якія, можа, і зацікаўлены былі ў тым, каб прыняць удзел. Але мы не маем такой магчымасці, каб прадставіць людзям вось тое, ну, матэрыяльнае абеспячэнне. Скажем так, ну, жыллё трэба нечым частаваць людзей. Таму мы неяк так крыху абмяжоўваем колькасць удзельнікаў. Але у гэтым годзе я так мяркую, што нас можа падтрымае кіраўніцтва наша і нейкія там выдаткі пакрыюць за кошт там культуры. Не ведаю, як это адбудзецца яшчэ, але спадзяваюся на тое, што можа каго яшчэ і прыцягнем. Хацелася, каб і маладыя людзі удзельнічалі, бо да нас падыходзілі і пыталіся, ці можна з вамі папрацаваць, каб чамусьці навучыцца. Канешне, гэта ж вельмі цікава. Бо ёсць цікавыя рэчы такія, зараз вось узгадаю пра тую ж бензапілу, калі я не працаваў я ніколі, а вось апошнія 2 гады я працую з бензапілой, гэта такая рэч, якая, ну, нічым я замяніць нельга. На працягу 2 год я вырабляю рэчы пры дапамозе бензапілы, і яны карыстаюцца вялікім попытам. Досыць цікавыя. Людзі нават здзіўляюцца, калі я кажу, што гэта ўсё зроблена адной бензапілой. Ну, ці нават адной сякерай ёсць такія рэчы ў Міхася. Ну, ёсць рэчы такія сякеры таксама. Вельмі такія прыдатныя. Ну, сякеры, пэўна, гэта ўжо такое больш знакамітае, архаічнае мастацтва. А бензапілой гэта ж ужо новатарства. Ну, зараз шмат такіх розных прылад сучасных, якія выкарыстоўваюцца. Таму я зараз і не называю сябе разбяром па дрэве. Я мастак па мастацкай апрацоўкі дрэва. Бо апрацоўваць дрэва і рэзаць гэта розныя рэчы, я так лічу. Таму наша мастацкая апрацоўка дрэва, яна зараз павінна расквітнець, таму што з'яўляюцца ўсё новыя і новыя прылады, якімі мы карыстаемся. Михась Миколаевич, скажите, калі ласка, вы самі распрацоўваеце гэтыя тэхнікі ці карыстаецесь чымсьці вопытам? Ну, першае, што мяне ўразіла, это тое, калі прыехаў да нас з Літвы Віргас Вайчунас, і ён працаваў бензапілой. Калі я ўбачыў, як ён працуе бензапілой, вось тады мяне захвоціла. Я зацікавіўся сам этой тэхнікай і пачаў працаваць з бензапілой. Таму гэта не мая ідэя, зразумела. Ну і да мяне шмат людзей працуюць бензапілой, якія... Гэта па ўсім свеце, так думаю, зараз вельмі папулярны кірунак стаў. Так. А у нас тут не шмат яшчэ, я так думаю, людзей, якія працуюць з бензапілой, але паглядзеўшы на тое, як мы працуем, людзі зацікавяцца, і ўсё больш і больш людзей будзе карыстацца ёй. Вось як. Цікавыя тэхнікі. А распавядзіце нам, калі ласка, пра токарны станок, які быў на ноч музею. Я ведаю. Это не таямніца, адбыўся цуд такі. Быў такі цуд у нас, Алексей Васильевич рыхтаваў ноч музеяў, і мы прыдалі да гэтай падзеі. Яшчэ у мяне такі дзедаўскі станок ёсць, які працуе ад саматужнай цягі, яго нагой трэба раскручваць. А, гэта не электрычны, ён не страшны такі. Не, наогуле няма страшных прылад, але гэта такі аўтэнтычны станок, які працаваў яшчэ ў тыя часы, калі нават Пётр I некалі там у фільме, ён працаваў на такім станке. І калі мы прывезлі яго, так людзі былі здзіўлены, што да той пары у нас такія працуюць прылады, і нават калі да нас завіталі там высокія чыны, прыязджаў ось тады Рапота. Я ўжо так, прабачце, спадар Міхась, у гэтым годзе мы ў чарговы раз сустракалі каманду кіраўніцтва нашай саюзнай дзяржавы. І дзяржсакратар Ргораль Рапота, ён прыязджаў да нас, і вось ён зацікавіўся гэтай прыладай. Ён нават узяў у рукі разцы і папрацаваў там нешта так. Гэта мог кожны жадаючы падысці? Кожны жадаючы. Мы прапаноўвалі, у нас усталявана была прылада гэтая, кожны жадаючы мог падысці, папрацаваць на ёй. І я заўсёды казаў, калі нешта зробіце там для сябе, так забіраеце. І ўсё бясплатна.
Так, цікаво. А на гэтую ноч музею плануецца такое? Ну, яшчэ не ведаем, як там Такое, будзе, што бо будзем- планаваць Да. это вельмі цяжкая справа такая. Конечно, будем стараться зрабіць нешта. Трымаюць таямніцу. нешта Ну, цікавае. сурочыць, Магчыма, вы нешта ведаеце, новае не з'явіцца. трэба Не сурочыць. Не, ну просто што А я... наогуле шмат у нас такіх меркаванняў нейкія ёсць там задумкі такія, што мы напэўна нешта будзем яшчэ больш цікавейшае прапанаваць і тым наведвальнікам, якія прыходзяць на сядзібу. І вось Алексей Васильевич ён рыхтуе таксама вялікую. Потому што гэта ж самае Ну, цікавае, калі чалавек сам можа паўдзельнічаць і Конечно, нешта зрабіць. конечно. Як, напрыклад, праязджаюць на той же славянскі базар, да, калі ляп кувалды, о табе манетка. А тут же яшчэ трэба і папрацаваць, і ну, Так, больш Людзі намагаеш. узгадваюць тыя часіны, калі яны некалі ў школе нехта там працаваў, нехта там для сябе нешта рабіў, нехта зацікаўлены, ён кажа, во, у майго дзеда быў такі станок. Ну, так людзі вельмі цікава адносяцца. А з дзецьмі калі яшчэ прыехаць І таксама? дзецям вельмі падабаецца гэта. Яны наогуле так там не адарваць іх потым ад таго. Уже продкі іх цягнуць, там, а яны учэпяцца там, ой, Хадзі-ка ты, тата, ну-ка хуценька мне на станочку, так зрабі-ка ты мне. Вось. Таму это вельмі цікавая рэч такая, калі ўсё то ўжывую дае. Для музея гэта таксама вельмі важна, бо вядома, што Прэпін некалі бачыў гэту сядзібу як менавіта як творчую такую вось мясціну. Так, каб там жыла вось такая жывая творчая праца, гэта вельмі важна у любым накірунку. Таму мы стараемся гэта скарыстаць магчымасці. Вось дзякуй Богу, што ў гэтым годзе мы так адламіўся вельмі вялікі суд, про які так расказваў гаспадар Міхась, і такім чынам нарадзіўся гэты суд, гэта Нічога не зноў адбываецца такі мастацтва, выпадкова. Нічога не адбываецца выпадкова. Таму Можна было вось яго такая проста выпадковасць. распілаваць на дровы, вы ведаеце. Не, Але вось гэта калі не з'явіліся творча, творчыя гэта не людзі, творча. вось такі нарадзіўся вельмі цікавы праект. Ну, давайте зараз крыху перарвемся. У нас ёсць сюжэт, вельмі мы жадаем дапамагчы братам нашым маленькім, да, сабачкам, якія знаходзяцца зараз у прытулку для жывёлаў. І, калі ласка, паглядзім сюжэт пра шчанюкоў. Что дети малые беззаботно резвятся, играют, суетятся, всюду тыкаются носиками, ведь вокруг столько интересного, нового, на вкус и запах. Щенки познают мир. Им, к счастью, невдомек, что их жизнь могла быть совсем другой. Или ее просто могло не быть. Но им повезло. Приют для бездомных животных стал для них и приютом, и спасением. А теперь здесь озабочены устройством их дальнейшей жизни. Щенка, если его брать маленького, его можно воспитать под себя, смотря кого вы хотите. Но они тоже все разные по характеру, и вам всегда работники приюта подскажут, кто более шустрый, кто более злой, кто более добродушный, кто спит все время, кому какие варианты больше устраивают. Мы ищем вот этим 3 малюткам хороших, достойных хозяев. Щенки здоровы, щенки привиты. По достижению ими возраста с приюта бесплатная стерилизация. Отзовитесь, хорошие хозяева. Даже эти родные сестренки и братик совершенно разные по характеру и поведению. Но сейчас они чистый лист бумаги. Какими они станут и что с ними станет, зависит от доброй воли людей. А пока, кроме того, что они милые, обаятельные, потешные, точно сказать можно только про их рост. Они будут небольшими, ниже колена. Ну, конечно, это обычная дворняжка. Ну, дворняжки тоже имеют право на существование. А еще о щенках можно с уверенностью сказать, что в доме, где они поселятся, скучно точно не будет. Эти жизнерадостные комочки заставят вас не только улыбаться, но и кардинально изменят вашу жизнь. Если в семье есть дети, то какое-то живое существо должно воспитываться. Дети очень многое берут от общения с животными. И вот такой маленький щеночек, который вырастет не очень большую собачку, мне кажется, он скрасит чьи-то будни. И всегда говорят, что такое собака. Собака – это 3 раза в день обязательный поход с ней на улицу. Это дисциплинирует. И прогулки на свежем воздухе, они тоже полезны для здоровья. В приюте для безнадзорных животных, к сожалению, щенков всегда много. Самых разных, больших и маленьких, пушистых и гладкошерстных. Кто-то из них станет добродушным компаньоном, кто-то надежным охранником. Но в первую очередь они могут стать кому-то хорошим другом, самым преданным, искренним и верным.
шаноўныя сябры, хто мае магчымасць забраць гэтых прыгожых такіх сабачак, ці у вас ёсць знаёмыя, якім маюць жаданне іх сабе забраць, то, калі ласка, дапамажыце гэтым маленькім нашым сябрам. А мы звяртаемся зноў в нашу студыю да Міхася Мікалаевича Зянькова, мастак па мастацкай апрацоўкі дрэва, і Алексей Васильевич Сухарукаў, загадчык музея сядзібы Здраўнёва. Ну, можа, давайте адразу ты з вострага пытання пачнем, да? З транспартам. Што з транспартам? Ці плануецца ўсё ж такі наладзіць нейкую сувязь, каб хадзіў нейкі маршрут, таму што, ну, я ведаю, шмат людзей мае жаданне даехаць, паглядзець выставу, але калі не маеш уласнага аўто, гэта цяжкавата зрабіць. Сапраўды, балючае і даўняе вельмі пытанне. Мы вельмі спадзяемся, што вось у гэтым годзе, калі мы звярнуліся ў чарговы раз да нашага кіраўніцтва, яны ўсё ж такі неяк скранецца з той кропкі, на якой мы стаім вось так неяк ужо даўно. Таму што сапраўды вельмі шмат турыстаў, якія нават бываюць у Віцебску, я маю на ўвазе не жыхары горада, а прыязджаюць до нас тыя ж расіяне, ідуць пешу ад гарадскога пасёлка Руба, это 5 кіламетраў да сядзібы. У людзей проста ёсць жаданне, але няма магчымасці даехаць. Так што гэта сапраўды даўняе, пакуль што невырашанае пытанне. І так ужо карыстаючыся проста момантам, хацелася б так засяродзіць увагу на тым, што субота і нядзеля, вось тыя дні, хаця б вось гэтыя дні нам вельмі неабходны. Тым больш зараз жа там горку гэтую зрабілі, да, і там снег ёсць, можна катацца, можна... Там побач і горныя лыжы, так што, Руба сапраўды цікава, не толькі нашым музеем. Вось, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі наладзіцца. Так, хацелася, вельмі хацелася. Ну, а ввогуле, скажыце, вось жыццё Здраўнёва, да, яно пульсуе, ці такое ўсё ж такі больш лагоднае, такое вясковае, ціша? Ну, зразумела, калі пленэры, калі славянскі базар, там натоўп турыстаў, гэты 15 тысяч наведнікаў, і потым, калі гэты спад, да, восень, напрыклад, вясна, калі там, скажем, не вельмі прыемнае такое надвор'е. Ну, вось і адказаць, відаць, трэба так, што сапраўды гэта і так, і так. Бываюць моманты, калі жыццё пульсуе, бываюць моманты, якія вельмі, тым не менш, падабаюцца нашим наведвальнікам, калі іх не шмат, калі сядзіба сапраўды жыве такой вельмі спакойным такім жыццём на беразе ракі, калі можна пачуць шорах лісця пад нагамі, ці плынь ракі адчуць неяк. Так што гэта так, я думаю, што гэта так павінна і быць. Ведаеце, самае прыемнае часіна, калі прыходзіш туды на сядзібу, і нікога побач няма, і ты адзін апынаешся ў асяродку, цішыня, вось гэта водар, паветра, яно такі ўплыў, адчуваеш сябе нібыта недзе зусім у іншым часе. Таму ёсць такія часіны, калі на сядзібе там ёсць і цішыня, і пакой, а ўвогуле, калі прыязджаюць наведвальнікі, дык гэта ж цікава. Паглядзіць, а хто ж прыехаў? Не, чым больш людзей прыязджае, незалежна ад таго, хто прыехаў, чым больш людзей прыязджае, тым больш яны ад нас нешта павязуць такое, будуць распавядаць наогуле ўсё, што вось ёсць такая мясціна, дзе вельмі прыемна нават не толькі што паглядзець там нейкую выставу ці што, а так пахадзіць там, прайцісь па той жа алеі, пайти абняць тую таполю, на якой там загадуюць там пажаданні нейкія, вось. Пасядзець на лавачкі, нейкія здымкі зрабіць там. Тое самае лісце, калі вёсны, там зялёнае, а восенню пачынае ападаць, да калі людзі збіраюць лісце, ідуць з букетам лісця, і ім прыемна нават. Вы кажаце тое, што яны вязуць потым, распавядаюць, што адбываецца, а я думаю, што яны таксама вам даюць шмат, яны натхняюць. Вельмі шмат розных людзей сустракаем, і шмат якія пажаданні яны выказваюць. І нейкія такія рэчы,
нечым мы з імі дзелімся, а нечым яны з намі падказваюць нешта такое, што мы, можа, не заўважылі, бо мы ўжо прызвычаіліся да таго. А яны нешта падкажуць, і ўжо неяк так па-іншаму мы глядзім уже на тую сядзібу таксама. Ну, конечно. Скажите, калі ласка, а вось пятніца, субота, нядзеля такія папулярныя дні для вяселля. Вяселле вам не перашкаджаюць працаваць, такую ідылію не парушаюць? Ну, это уже, напэўна, цікавае і вельмі такое таксама заўвадзёнае пытанне. Водар шампанскага, да, парфума, ужо не лісця. Ну, ведаеце, мы вельмі, вось так, я паставіўся да такого пытання так, што з аднаго боку мы вельмі задаволены былі некалькі гадоў таму назад, калі мы толькі адчулі, што вось шлюбныя машыны, вяселлі, вось яны маюць цікавасць да музея як сядзібы. Калі гэта былі першыя, калі іх было не так шмат, канешне, яны не парушалі так вось той атмасферы музейнай і сядзібнай, якая была. Канешне, ёсць праблема, скажу шчыра. Таму мы вельмі просім заўсёды нашых наведвальнікаў, каб не парушалі цішыню, каб не пакідалі за сабой нейкае смецце. Ну, канешне, каб не злоўжывалі шампанскім, гэта таксама, таму што людзі прыязджаюць у сядзібу, каб адчуць абстаноўку канца 19 стагоддзя. Ну і вось гэта вельмі каштоўна людзям. Так што, хаця мы рады, канешне ж, прыгожыя такія ходзяць. Так, так. Гэта у нейкім сэнсе, гэта нас таксама можна сказаць, што таксама магчыма каларыт для турыстаў. Так, так, так. І гэта таксама, як Юля казала, выклікае цікавасць. Жаніх з невесты фатаграфуюцца на фоне Іллі Ефімовича, а турысты на фоне жаніха з невесты. Так што гэта цікава і важна таксама. Мы ведаем, што такім жыццём жывуць многія музеі, многія сядзібы менавіта. Гэта непазбежна. Так што гэта сапраўды, гэта непазбежна. Трэба быць чалавекам і, канешне, паводзіць сябе суадносна з гэтым. Ну, давайце зараз говорим про тое, што адбылося, мы ўжо ведаем, што будзе. Я разумею, што вы ўсё нам не распавядзеце, таму што каб не сурочыць, як вы кажаце, але ўсё ж такі, ну, хоць крыху нам таямніцу. Напрыклад, хутка ўжо масленіца, да? Час вельмі імклівы, таму масленіца ўжо амаль што... Сяржык, ты ўжо зіму завяршаеш. Ну, я ўжо, да. Яна толькі пачалася. Я ўжо хачу наліснічкаў, бліночкаў. Ну, сапраўды, музей ўжо так даўно неяк так заявіў аб сабе як месца, дзе праходзяць такія вось штогадовыя святы народнага календара. І гэта не толькі летнія святы, вось мы казалі аб купалле, але, канешне, гэта з пачатку года гэта каляды, потым масленка. Так што не ў якасці рэкламы, але я так павінен аддзячыць тым нашым калектывам, якія удзельнічалі шмат ужо гадоў. Мы супрацоўнічаем з установамі культуры, гэта і коледж культуры і мастацтваў, і абласны цэнтр, і гарадскі цэнтр дадатковай адукацыі дзяцей. Так што гэта турыстычны салон Ілва, таксама мы вельмі ўдзячны ім. Ну і мяркуем, што ў гэтым годзе гэта таксама адбудзецца абавязкова сцэнар. Я не скажу, што гэта будзе такое нешта новае і выбуховае. Гэта ўжо традыцыйнае масленічнае такое свята, якое адбываецца ўжо штогодна. Ну, так мяркую, што трэба запрасіць усіх жадаючых, калі нас тэлеглядачы бачаць зараз, каб яны прыязджалі на масленіцу, бо там вельмі цікава будзе. Прыязджалі яшчэ са сваімі блінамі? Не, там бліноў ім хопіць, а наогуле там жа забавы ёсць такія. Забава вось на глабле санкі там катаюць, потым спальваюць масленіцу, тая ж самая гарбата, тыя ж самыя наліснікі, як ты кажаш, там з чымсьці з варэннем, там ці з чым. З розным начыннем. З капустамі, з грыбочкамі. Таму запрашаем усіх, няхай прыязджаюць Уздраўнёва. Здраўнёва. Так, ужо паедзем. Уздраўнёва трэба прыехаць. За запрошванне. Што яшчэ плануецца?
акрамя масленицы? Ну, канешне, штогодныя пленэры. Мы таксама лічым, што ў гэтым годзе яны адбудуцца, і праграмныя пленэры устаноў адукацыі, і штогодны пленэр, штогадовы пленэр напрыканцы чэрвеня, які адбываецца ў нас. Так што, канешне, гэта таксама вельмі важнае. Ну і выставы, новыя выставы будуць адбывацца. Так што... Ну і пленэр, майстар-класы, канешне, пленэр. Мы ўжо гаварылі пра яго, мы так ўсё ж такі мяркуем, што ён павінен адбыцца. Это вельмі цікавае, новае такое, новы накірунак работы. Яшчэ ў мяне ёсць прапанова да Алексея Васильевича зрабіць такі невялікі спектакль для гледачоў, для наведвальнікаў сядзібы, запрасіць нашых таленавітых майстроў з тэатра. Вось, каб яны паўдзельнічалі. Сапраўды, ёсць такое. І Што ёсць за спектакль? Ну, я так, это не моя ідэя наогуле была, але я супрычасны да яе. Вось, і калі ўжо так казаць шчыра, дык хочацца, каб людзі убачылі жыццё таго часу, калі там менавіта жыў Рэпін. І вось нейкі такі небольшы урывачак з таго жыцця мы прапанавалі гледачам. Ну, вось вы пыталіся, Сяржук, прабачце, Петр Михайлович, што як жыве сядзіба, калі там няма шмат наведвальнікаў. Вось сапраўды, уявіце сабе вось такую абстаноўку, ну, калі сапраўды нават невялічкая група наведвальнікаў назірае як бы збоку за жыццём сядзібы, за жыццём сям'і Рэпіна там, калі гэта сапраўды можна так прафесійна, па-мастацку. Сабраць казьбяроў, якія косяць там недзе траву. Недзе там Рэпін стаіць на горке на той самой. Сям'я мастака. Малюе нешта там. Нехта там кніжку чытае, нехта яшчэ. Ну, але ўсё я распавядаць не буду, бо не цікава будзе. Што ты там всё малюеш? Хадзі сюды. Будзе гэта глядзець. Няхай застаецца нейкая інтрыга такая. Калі атрымаецца такая рэч, будзе вельмі цікавая рэч. Я так планую, мяркую, што павінна гэта адбыцца. Конечно. Ну, тым больш, што вопыт сумеснай працы з нашым драматычным тэатрам у нас ўжо таксама ёсць. Адбылося не так давно такое вулічнае прадстаўленне. На каляды? На каляды было таксама. Это была п'еса «Макбет», калі вось улетку адбылася такая начная пастаноўка, вельмі ўразіўшая, канешне, многіх. Так што можна пайсці на нейкія такія новыя цікавыя праекты. З кожным годам ўсё больш культурнае жыццё пераязджае з Віцебска ў Здраўнёва. Ну не, так, канешне, шмат цікавых праектаў. Ну, я думаю, што паляцоўка дазваляе, я думаю, што і ландшафт, там вельмі цікавы ландшафт, там можна запрашаць людзі, якія займаюцца ландшафтным дызайнам, якія могуць зрабіць там нейкія зноў такія конкурсы і этнаграфічныя калектывы, якія могуць выступаць, так, харавыя калектывы, якія могуць выступаць, музычныя нейкія калектывы. Так што мы удзячны, вось, дарэчы, і аб музыкантах, што гэта такія вельмі важныя зноў-такі кавалак жыцця старой сядзібы, гэта музыка ў старым доме. Так што мы ладзім невялікія канцэрты, якія праходзяць у сценах гэтага старога дома, што, ну, вядома, таксама з'яўляецца ўжо працягам той традыцыі, якая была яшчэ пры Рэпінах, калі яны музыцыравалі, калі... Музыка тады была неад'емнай часткай жыцця, канешне. Так, старых сядзіб посменавік. Тым больш жывая музыка. Так, канешне. Так што вось гэта таксама. Ну, я думаю, што да вас хутчэй за ўсё, да вас з прапановамі ці можна ў вас выступіць, і вы больш запрашаеце калектывы музычныя? Мы думаем, што і так можна. І мы шукаем калектывы ці выканаўцаў аддзельных, ці яны могуць звяртацца да нас, так што мы чакаем таксама цікавых прапаноў. Ну, на сёння, на жаль, ужо ўсё, час наш падышоў. Мы жадаем, канешне ж, вам творчых поспехаў, і калі зараз, можа, такі спад, да, наведнікаў, каб яшчэ больш нарадзілася нейкіх творчых вось гэтых думак, праектаў. Дзякуй за тое, што прыехалі. Міхась, я думаю, засвоіць яшчэ нейкія новыя
такі тэхнікі мастацкай апрацоўкі дрэва, не толькі бензапілой, можа яшчэ нешта сваё, можа нейкую яшчэ і вынаходніцтва будзе ў прыладах таксама. Ну, чаму б і Ну, не? час ідзе, таму я так мяркую, што нешта адбудзецца яшчэ. І я удзячны таксама Іван за пажаданне. І запрашаю Амсаржук. Ну, За пажаданне. Дзякуй, што вы до нас даехалі. А мы адразу скажам нашим тэлегледачам, што не пераключайце наш канал, бо напрыканцы будзе жывая музыка і якраз такі ансамбль, які заўжды, ну не заўжды частым гостем з'яўляецца у сядзібе Здраўнёва. Это народны ансамбль народных інструментаў бабінскай дзіцячай школы мастацтваў «Экспромт». Ну, а на гэтым сёння ўсё. Мы зычым, як заўжды, шчасця, здароўя, кахання, але перад гэтым, як заўжды, вас павесяліць Александр Крынман, «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Всем привет, меня зовут Саша Крынман, и я хочу от души. Вот почему я сюда положил руку, у меня там, возможно, не душа. Я вот не знаю, где душа, вот здесь или здесь. Короче, положу руку на пузо. Хочу от души поздравить всех телезрителей с Новым годом 2016. Ведите себя прилично, смотрите. Не подведите меня, друзья мои, несмотря на то, что год обезьяны, нужно вести себя как будто бы год человека. Вот. А вот и еще один участник рубрики «Попади в телек». Здесь стоит такой весь праздничный. Как вас зовут? Андрей. Андрей, очень приятно. Меня зовут Дед Мороз. Дед Мороз. Андрюха, ну скажи, пожалуйста, Новый год обезьяны, да? Да. Что ты от него ждешь? Ну, не знаю, то все будет веселый, как обезьяна. Как обезьяна? Новый год будет на деревьях, где-то на пальмах, да, прыгать с ветки на ветку, есть бананы и чесать себе подмышки. Такой будет Новый год? Ну, более серьезный. Более серьезный? Не чесать подмышки, все остальное. Ладно, Андрюха, ну а ты что планируешь? Вот у тебя есть уже какие-то планы на Новый год? Вот что ты решил сделать в Новом году? Есть что-то? Вот продвинуть. Ты чем занимаешься? Учусь. Учишься правильно, в колледже правильно. На кого? На электронике. На электроника. Сколько осталось учиться? Где-то год. Где-то год. То есть в новом году ты станешь полноправным электроником. Понял. Ты смотрел фильм «Электроник»? Смотрел. Ну и как тебе? Про что фильм? Ну, про то, что один ходил на учебу, второй не ходил. Андрюха, ты мастер футбола. Хочу поздравить с Новым годом свою любимую девушку, с которой я уже вместе 3 года, родителей. Поздравляю с Новым годом. Ну и всех остальных, близких, родных. Ну и жителей Витебска с Новым годом 2016, чтобы у них все хорошо было. Слушайте, но мне как-то даже неудобно стоять с такими красивыми девчонками рядом. Я порчу всю картину, поэтому пускай в кадре останется только красота. Все, они не знают, что делать. Они не знают, что делать. Извините, мне придется немножечко подпортить картинку. Как вас зовут? Настя, Полина. Настя и Полина. Прекрасно. Меня зовут Саша. Приятно. Мне очень приятно тоже. Господи, как приятно. Ладно, девчонки, у вас сегодня миссия поздравить всех своих знакомых с Новым годом. Можно незнакомых, можно друзей, можно врагов, можно вообще всех. Можно даже зверюшек поздравлять. Они тоже смотрят телеканал «Витебск», собираются там в лесах, сидят и смотрят. А, девчонки, помимо этого, расскажите, как вы планируете изменить свою жизнь в 2016 году? Мы планируем выступать во многих концертах. Так. А чем вы занимаетесь? Мы очень часто выступаем. Поете? Нет, мы играем в спектаклях в школе и в концертном зале Витебск. Ого! А что за театр? Колесо? Нет, я хожу в студию «Арт-проект». Круто, круто. А какая школа? Вторая школа. Вторая школа. Это вот здесь рядышком, на Кирова, там справа. На площади. А, на площади. Это возле 3 штыков. Да. Крутая школа, я там был, там все так очень красиво. Мы сегодня передаем все привет второй школе. Вот. Ну и, девчонки, расскажите, пожалуйста, вот Новый год, год обезьяны, да? Будете ли вы себя вести как обезьяны в Новом году?
На новогодних дискотеках все возможно, а так не планирую. Правильно, правильный ответ. Ну и все, теперь к поздравлениям. Чтобы попасть туда, есть еще одно небольшое условие. Нужно попасть вот в одну из наших 3 мишеней. У нас есть кольцо, есть ворота и тир. Тир из лука стреляем. Что выбираете? Что мы выбираем? Ворота. Ворота. Да, давай 5. Молодец. И теперь ты подтверди ваше футбольное... Молодец. У тебя есть 1544 попытки. 1545 она уже платная, стоит 2 миллиона рублей. Молодец! Ну, я поздравляю своих родных, близких, друзей. Я хочу поздравить свою маму, своего папу, всех родных и близких, друзей. Вот такие 2 прекрасные девчонки у нас сегодня в гостях. Уровень красоты в передаче поднялся до невозможности. Алина тебя зовут? Да. Я просто экстрасенс, у меня экстрасенсорный шар, он читает мысли. А тебя? Полина. Полина! Он не успел прочитать. Девчонки, я вас поздравляю с Новым годом. Вот. Я надеюсь, в следующем году вы станете еще красивее, хотя уже куда уже красивее. Скажите, где вы обитаете, чем вы занимаетесь? Танцуем, развлекаемся. А учитесь? Да. Где? Мы из другого города вообще. Ну, в другом городе где? Мы из города Сино. Сино, знаем. И вы? Да. И где там в Сино учатся такие красавицы? 1 школа. 1 школа. А ты во 2? Нет, я тоже. 1. А ты в 3? Нет, я в 1. А ты в 4? Нет, я... Согласитесь же со мной. Смотрите, у нас есть ворота, есть кольцо, вот, и есть тир. Стреляем из лука. Нужно выбрать одну любую мишень, попасть в нее, и вы попадаете в телек. Что выбираешь? Кольцо. Кольцо, а ты, Полиночка? Ворота. Молодец, молодец, умница. Ты молодец, умница, давай 5. С Новым годом! Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек».